Лукашенко і ягонае атачэнне вывелі пэўныя урокі з памылак 2020 году. Тады фактычна улады не вельмі моцна замарочваліся падрыхтоўкай да выбараў, працай з электаратам, пусцілі ўсё, што называецца, на самацёк. А Лукашенко ездзіў больш не у працоўныя калектывы, а сустракаўся з чынавенствам і з сілавымі структурамі. Вось, і ён цяпер спрабуе выправіць тыя памылкі, не паўтараць тых памылак, і цяпер мабілізоўвае дзяржаўны апарат дзеля таго, каб пачаць кампанію загадзя і мець рэальную падтрымку, а не толькі фальсіфіцыраваную, фіктыўную, як гэта звычайна бывае падчас прэзідэнцкіх выбараў. То бок адно другога не выключае, але ён сапраўды хацеў бы мець рэальную падтрымку. Гэтым і тлумачыцца тое, што загадзя пачынаецца выбарчая кампанія і ўжо пачаліся нарады. Лукашенко ўжо сустракаўся з прадстаўнікамі нацыянальных меншасцяў, і таксама агітаваў і падтрымку дзяржаўнай палітыкі.